1 студзеня 2025 года. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, і ў сённяшнім выданні распавядзём, што адбылося ў першы дзень года. Пяцігодка якасці ад Лукашэнкі і сямейнае свята ад Ціханаўскай. Беларусы сустрэлі Новы год. Ні Лукашенко, ні Ціханаўскай не звярталіся да таких важных для нацыянальна-ідэнтычных рэчаў, як прамовы з заклікамі «Жыве Беларусь». Феерверкі, лазернае шоу і экзатычныя традыцыі. Зірнем, як свет прывітаў 2025. Для мяне гэта ўпершыню, калі я святкую навагоднюю ноч на авеню де Шанс-Элізе. Вы мусіце зрабіць гэта адзін раз у жыцці. І я зусім не шкадую, што апынулася тут сёння вечарам. Большыя заробкі і вышэйшыя кошты камунальных паслуг. Што зменіцца для беларусаў у новым годзе? Пад выбары заўсёды ідзе накачка сацыяльнымі выплатамі, падвышэннем заробкаў, падвышэннем пенсіяў і гэтак далей. Звычайна гэта потым выліваецца ў правакаванне спіралі інфляцыі. У коле сям'і з сябрамі, на гарадскіх ялінках, у краіне і за межамі. Беларусы сустрэлі 2025 год. Пасля святочнага гадзіннікавага адліку многія рушылі на масавыя гулянні, а перад гэтым мелі магчымасць паглядзець навагоднія звароты Аляксандра Лукашэнкі ці Святланы Ціханаўскай. Як агулам прайшло святкаванне Новага года, распавядзе Аліна Скрабунова. Беларусы сустрэлі новы 2025 год. Пасля святочнага стала многія сабраліся на цэнтральных пляцах, дзе ладзіліся масавыя гулянні. Паводле традыцыі, у навагоднюю ноч да беларусаў звярнуўся Александр Лукашенко. Следующая пятилетка в нашей стране будет пятилеткой качества. Каждый ее год мы посвятим одному важнейшему направлению. Начнем с года благоустройства страны. Целью благоустройства нашей Беларуси станет повышение качества жизни людей. У кастрычніку 2024-га кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дзмітрый Крутой прапанаваў назваць 2025 годам беларускай мовы. Але гэта так і засталося адной з прапановаў. Самаабвешчаны прэзідэнт абвясціў яго годам добраўпарадкавання краіны. Я бы вельмі здзівіўся, калі б у нас быў абвешчаны год беларускай мовы, бо гэта моцна бы вылузвалася з таго супернаратыва, у якім зараз знаходзіцца дзяржава. Калі казаць пра дабрабыт ці добраўпарадкаванне, то гэта агульныя словы, якія гучаць добра, прыемна, ну і асабліва ні да чога не забавязваюць улады. Са зваротам да беларусаў выступіла і Святлана Ціханаўская. Абраная прэзідэнтка прысвяціла яго сям'і. Маўляў, Новы год заўсёды быў святам, што яднае ўсю сям'ю за адным сталом. А ў якім вы там складзе? Марынка з вами? Марина к детям в Литву поехала. 12 часов на границе простояла. І вам варта до нас у наступным годзе даехаць. Мы тэлефануем бацькам кожны тыдзень. Дасылаем дзецям фотаздымкі хатніх жывёлаў. Плануем сустрэчы раз на год. Просім знаёмых перадаць закаткі. Але гэтыя маленькія жэсты клопату не заменяць сапраўдную сям'ю. Сям'ю, якой сёння дзяржава перашкаджае быць разам. У сваім звароце Ціханаўская падкрэсліла, што ўсе мы хочам аднаго – быць разам побач са сваімі блізкімі, жыць без страху. Каб дасягнуць гэтага, яна заклікала праяўляць цярпенне, павагу і разуменне, а таксама падтрымліваць адно аднаго, нягледзячы на ўсе перашкоды. Калі прамовы Ціханаўскай мінулыя гады былі, можа быць, больш рэвалюцыйныя, то зараз было больш такі кансалідуючы падыход. І хоць яна выбрала для прамовы беларускую мову, а Лукашенко рускую, але ні Лукашенко, ні Ціханаўская не звярталіся да таких важных для нацыянальна-ідэнтычных рэчаў, як прамовы з заклікамі «Жыве Беларусь». Калі аўдыторыя Лукашэнкі глядзіць ягоныя звароты пераважна праз тэлебачанне, то аўдыторыя Ціханаўскай шукае ейныя выступы на YouTube-каналах. Другую навагоднюю ноч запар за некалькі хвілінаў да пачатку звароту Ціханаўскай беларусы маюць праблемы з інтэрнэтам.
Цікава, ва ўсіх у навагоднюю ноч інтэрнэт і ТБ ад Белтэлекаму перасталі працаваць. Wi-Fi ад Белтэлекаму – гэта поўны жах. На Новы год усё пагасла і так не загрузілася. Павіншавалі беларусаў з Новым годам і кіберпартызаны. Яны ўзламалі шэраг дзяржаўных сайтаў і пакінулі на іх сваё пасланне. У Новым годзе не забывайцеся пра палітвязняў, іх родных, а таксама тых, хто працягвае барацьбу супраць дыктатуры і расійскіх захопнікаў. У офлайне ж нібыта ўсё спакойна. Прынамсі, так рэпартуюць сілавікі. Оперативная обстановка в стране находится под контролем. Чрезвычайных ситуаций и происшествий в местах проведения массовых мероприятий не допущено. А вось працаўнікі МНС паведамляюць пра надзвычайныя здарэнні. У навагоднюю ноч ад піратэхнікі па ўсёй краіне пацярпелі прынамсі 15 асобаў. Аліна Скрабунова, Белсат. Жыві Беларусь! Гэтымі словамі скончыў свой навагодні зварот Уладзімір Зялensкі. Нашую краіну ён узгадаў сярод тых народаў, што змагаюцца за сваю свабоду. Прэзідэнт Украіны выказаў упэўненасць, што надыдзе дзень, калі будзе выразна гучаць вокліч «Жыве Беларусь». Якщо сьогодні Росія тисне... Калі сёння Расія цісне вам руку, гэта не значыць, што заўтра гэтаю самаю рукою яна не пачне вас забіваць. Бо росіяни бояться вільних. Бо расейцы баяцца свабодных. Того, що їм не знайоме. Таго, што ім незнаёмае. Баяцца свабоды. Вони народились. Яны нарадзіліся за Пуціным. Вони пішли в школу. Пайшлі ў школу за Пуціным. Пайшлі служыць за Пуціна і гінуць за ягоныя хворыя ідэі. І тому так важливо І таму так важна сёння падтрымліваць усе народы, што адстойваюць свабоду. Хто не віддає її. Хто не аддае яе ў Кішыневе. Хто бореться за своє майбутнє. Хто змагаецца за сваю будучыню ў Тбілісі. І я упэўнены, прыйдзе дзень, калі ўсе мы скажам «Жыве Беларусь». Жыве Беларусь. Зялensкі падзякаваў усім саюзнікам за падтрыманне і заявіў, што Украіна будзе ў еўразвязе і аднойчы будзе ў НАТО, чым узмоцніць альянс. Навагодні выступ украінскага прэзідэнта быў запісаны на фоне манументу радзімы маці ў Кіеве, што афарбоўваўся ў колеры розных сцягоў, калі Зялensкі згадваў тыя ці іншыя дзяржавы або арганізацыі. Зварот доўжыўся каля 20 хвілінаў. Замест феерверкаў, выбухі ракетаў і беспілотнікаў. У навагоднюю ноч расійскія войскі ўчынілі масаваную паветраную атаку на мірныя гарады ўкраіны. Асноўны удар прыняла на сябе украінская сталіца. Падрабязней пра гэтую ды іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. Двое асобаў загінулі, яшчэ 7 параненыя ў выніку начнога удару расейцаў беспілотнікамі па Кіеве. З інфармацыяй мясцовых уладаў, абломкі збітага дрона ў Пячэрскім раёне сталіцы трапілі ў жылы будынак. Часткова разбурылі 2 паверхі аднаго з пад'ездаў. Меркуючы з апублікаваных фота ды відэа, падзенне беспілотніка адбылося ва ўрадавым квартале за некалькі сотняў метраў ад офісу прэзідэнта Украіны. Расію нават у навагоднюю ноч хвалявала толькі тое, як зрабіць балюча ўкраіне. 111 ударных дронаў супраць нашых гарадоў. Як сцвярджаюць у ЗСУ, удалося збіць 63 дроны. Яшчэ 46, з якіх бальшыню складалі беспілотнікі прынады без баявога зараду, былі лакацыйна згубленыя. Украіна спыніла транзіт расійскага газу праз сваю тэрыторыю. Адбылося гэта праз сканчэнне дамовы транзіту паміж расійскім «Газпромам» і украінскімі кампаніямі «Нафтагаз» і аператар ГТС Украіны. Раней украінскія ўлады папярэджвалі, што працягваць падпісанае ў 2019 годзе пагадненне не збіраюцца. Спыненне перапампоўвання блакітнага паліва пацвердзілі як украінскі, гэтак і расійскі бок. Занепакоенасць спыненнем транзіту расійскага газу выказвалі улады некаторых краінаў еўразвязу. Напрыклад, прэм'ер Славаччыны Роберт Фіцо з гэтай нагоды нават асабіста прыязджаў у Маскву, адкуль пагражаў у адказ спыніць пастаўкі ў краіне электраэнергіі. Тым часам улады еўразвязу падтрымалі пастанову Кіева і заяўляюць пра магчымасці альтэрнатыўных паставак газу. Акрамя таго, у «Газпроме» паведамілі пра спыненне паставак газу і ў Малдову. Прычынай у Маскве называюць адмову Кішыневу плаціць $709 мільёнаў доўгу. У непрызнаным прарасійскім Прыднястроўі прыпынілі падачу ў жылыя дамы, ацяплення і гарачай вады.
У амерыканскім горадзе Новы Арлеан падчас святкавання Новага года ў натоўп урэзаўся цяжкавік. Паводле інфармацыі тэлеканалу CNN загінулі сама меней 10 асобаў, яшчэ каля 30 пацярпелі. Са сведчанняў відавочцаў, пасля таго, як аўтамабіль на вялікай хуткасці уляцеў у людзей, кіроўца выйшаў з машыны і пачаў страляніну. Паліцыя адкрыла агонь у адказ. CNN са спасылкаю на ўласнай крыніцы сцвярджае, што нападнік забіты. У FBI паведамілі, што на месцы здарэння былі знойдзеныя і выбуховыя прылады. У новы 2025 год без абмежаванняў і межаў. Балгарыя і Румынія з 1 студзеня сталі паўнавартаснымі чальцамі шэнгенскай зоны. Шлях далучэння краінаў да дамовы аб скасаванні памежнага кантролю заняў 18 гадоў. З леташняй вясны абедзве краіны пачалі выдаваць шэнгенскія візы, ды адмянілі памежны кантроль для тых, хто прыбывае паветраным і марскім шляхам. Пастанова аб адкрыцці і наземных межаў была зацверджаная Еўрарадаю 12 снежня. Румынія і Балгарыя паспяхова завяршылі не толькі нацыянальны, але і гістарычна важны еўрапейскі праект. З уваходжаннем у шэнгенскую зону інтэграцыя Румыніі ў еўрапейскі звяз з'яўляецца поўнай і беспаваротнай. Гэта акт сучаснасці, але гэта таксама акт поўнай будучыні нашых краін і народаў. Польша распачынае старшыняванне ў Радзе Еўрапейскага звязу. Гэты статус пераходзіць краіне ад Вугоршыны. Галоўнымі мэтамі паўгадовага старшынявання Варшавы ў аб'яднанай Еўропе, са словаў міністра замежных справаў Радослава Сікорскага, стане ўзмацненне абароннай стратэгіі ЕЗ, паскарэнне інтэграцыі Украіны, Малдовы ды заходніх Балканаў, а таксама поўнае выкарыстанне замарожаных расійскіх актываў для дапамогі Украіне. Александр Баразенко, Белсат. Гаспадарства нагадваю, што Белсат можна не толькі глядзець, але і чытаць. Актуальную інфармацыю знойдзеце ў нашым тэлеграм-канале. Дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код на вашых экранах. Падпісвайцеся пры ўмове бяспекі. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Умова тая ж, бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. І працягваем выданне з іншымі навінамі. Пераслед бацькоў за палітычную пазіцыю узаконілі. У пералік падставаў, паводле якіх сям'ю з дзецьмі могуць паставіць на ўлік як сацыяльна небяспечную, дадалі прыцягненне маці ці бацькі да адміністратыўнай адказнасці на падставе палітычных артыкулаў. Новую пастанову Савету міністраў апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Улады прызнаюць, што дзеці трапляюць у сацыяльна небяспечнае становішча, калі бацькоў судзілі, напрыклад, за так званы распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. У шэрагу небяспечных артыкулаў і дробнае хуліганства, за што часта судзяць затрыманых за палітыку. У чэрвені 2024 года у пералік паказнікаў небяспечнага становішча непаўналетніх дадалі бацькоў, якіх улада называе дармаедамі. Паставіць на ўлік могуць, калі абое або адзін з бацькоў не працуе больш як 3 месяцы. Сённяшняга дня датэрмінова выкарыстаць сямейны капітал пры будаванні жытла ў шматкватэрным доме можна самастойна. Раней для гэтага трэба было звярнуцца ў мясцовыя органы ўлады. Да таго ж, сёння значна вырас мінімальны заробак і базавая велічыня. Што яшчэ змяняецца і ці зможа беларуская эканоміка вытрымаць гэтыя змены? Ірына Дарафійчук. Новы год прынёс не толькі новы каляндар. Грошай у гаманцах мае стаць больш, бо з 1 студзеня ў Беларусі выраслі базавая велічыня, базавая стаўка і мінімальны заробак. Пры гэтым, калі да базавай велічыні дадалося ўсяго 2 рублі, то да мінімальнага заробку ажно 100. Гэта, хутчэй за ўсё, палітычны фактар перад выбарамі, па-першае. А па-другое, гэта і эканамічны фактар, бо мінімальны заробак у Беларусі вельмі нізкі, то бок на яго пражыць немагчыма. Ці можа беларуская эканоміка дазволіць сабе такое падвышэнне? Гэта азначае падвышэнне коштаў для прадпрыемстваў і для бізнеса. Яны проста не могуць заработаць прыбытак праз гэтае. Ну і яны будуць патроху банкруціцца. Перш за ўсё будзе банкруціцца прыватны бізнес і зачыняцца. А
калі казаць пра такі дзяржаўны бізнес, то там хутчэй за ўсё будзе нейкая дапамога з дзяржаўнага бюджэту. Палітычны аналітык Андрэй Ягораў мяркуе, што вонкавы гандаль з Расіяй, якая стаіць на ваенных рэйках, акурат дазваляе ўладам цяпер павялічыць заробкі ў Беларусі. І гэта дазваляе ёй захоўваць стабільнасць, нават дзесьці развівацца, але зноў-такі ў доўгатэрміновым варыянце, калі гэта ўсё скончыцца, то гэта будзе негатыўны шок ад страты гэтых рынкаў. З падвышэння базавай велічыні вынікае рост шэрагу дапамог, ад стыпендыяў да выплатаў пры цяжарнасці дапамог на дзяцей. Але пры гэтым аўтаматычна вырастаюць памеры штрафаў, падаткаў, збораў ды іншых спагнанняў. Павелічэнне ж базавай стаўкі вядзе да росту заробкаў у бюджэтнікаў, але ці сапраўды беларусы стануць багацейшымі? То бок пад выбары заўсёды ідзе накачка сацыяльнымі выплатамі, падвышэннем заробкаў, падвышэннем пенсіяў і гэтак далей. Звычайна гэта потым выліваецца ў правакаванне спіралі інфляцыі пасля выбараў. То бок усе гэтыя ўліванні, яны звычайна страчваюцца насельніцтвам, але традыцыйна гэтак робіцца. Пры гэтым працаўнікоў у краіне бракуе. Напрыклад, на сайце работа.by больш за 1800 вакансіяў прадаўцоў. Каб неяк зменшыць праблему, сёння працоўным пенсіянерам будуць плаціць пенсію цалкам. Раней выплачвалі часткова. Да таго ж, выплату дапамогі пры беспрацоўі скарачаюць з 6 до 3 месяцаў. А пералік прафесіяў, на якія можна браць замежных грамадзянаў, пашырылі амаль на 60 пазіцыяў. Напрыклад, да спісу дадаліся сантэхнік ці той жа прадавец. Традыцыйна ў студзені растуць тарыфы на камунальныя паслугі. Павялічыліся таксама транспартны падатак для ўладальнікаў аўтаў, падаткі на даходы з крыптавалюты і на прыбытак больш за 25 мільёнаў рублёў. Павялічыўся падатак на першую кватэру, стаўкі акцызаў на тытунь і алкаголь. Ірына Дарафейчук, Белсад. Чекі на сотні рублёў. Беларусы дзеляцца ў соцсетках відэа з навагоднімі харчовымі пакупкамі і абураюцца дарагавізнай. Пра рост цэнаў на прадукты сведчыць і індэкс аліўе, які традыцыйна вылічвае Белсад. Сёлета кошт гатавання салата абагнаў абвешчаную ўладамі інфляцыю амаль удвая. Якія прадукты на святочны стол куплялі беларусы і колькі за гэта заплацілі? Вашай увазе. Давай, распаковка чек на 175 белорусских рублев. Так. Яйки. Что? Ну вот, 175 белорусских рублей на столе. 95 рублей. Сходила в магазин, и я в шоке. Даже не представляю, во сколько этот Новый год обойдется семейным людям. Закупался я, собственно, 2 дня, ездил по разным магазинам, объездил в целом где-то 7 или 8 магазинов. Долго томить не буду, отдал я около 550 белорусских рублей. Ну а вы делитесь в комментариях, много это или мало? На ўсёй планеце ўжо 2025. Апошнімі яго сустрэлі жыхары астравоў Самоа ў Ціхім акіяне. Гэта адбылося о 14-й менскай гадзіне. А перад гэтым свята крочыла па кантынентах. Феерверкі, лазернае шоу, экзатычныя традыцыі і навагодняя ноч без электрычнасці. Як свет азначаў надыход Новага года, распавядзе Антон Бяздольны. Найвышэйшы будынак свету і самая вядомая славутасць Дубаю, Бурдж-Халіфа, ужо традыцыйна робіцца пляцоўкаю для навагодняга шоу. На 10 хвілінаў хмарачос ператварыўся ў экран для праекцыяў, лазернага шоу і феерверкаў. У яшчэ адным эміраце ААЭ, Рас-эль-Хайма, у неба запусцілі сотні дронаў. Шоу беспілотнікаў стала галоўным нумарам святочнай праграмы, таксама і ў Досе, сталіцы Катару. Першы Новы год адсвяткавалі ў Сірыі пасля таго, як менш за месяц таму зрынулі рэжым Башара аль-Асада. Некалькі тысячаў людзей з новымі сцягамі краіны сабраліся каля галоўнага рынку Дамаску. Там жа новыя ўлады арганізавалі канцэрт і зладзілі салют. Еўрапейскія сталіцы разнабакова падышлі да арганізацыі імпрэзаў для сваіх жыхароў, ад сціплага феерверку і шоу-дронаў над акропалем у Афінах да масавых гулянняў на авеню де Шанс-Элізе ў Парыжы. Там шматтысячны натоўп сабраўся ля галоўнай сцэны, размешчанай проста пад трыумфальнай аркай. Для мяне гэта ўпершыню, калі я святкую навагоднюю ноч на авеню де Шанс-Элізе. Вы мусіце зрабіць гэта адзін раз у жыцці. І я зусім не шкадую, што апынулася тут сёння вечарам.
А вось на большай частцы Вялікай Брытаніі святочныя імпрэзы адмянілі праз пагрозу моцнага ветру. Нягледзячы на гэта, славутае вогненнае шоу ў Лондане прайшло без эксцэсаў. У ім ужо традыцыйна задзейнічалі гадзіннік Біг Бен, Тауэрскі мост і агляднае кола Лонданскае вока. Самым масавым святкаваннем сталі гулянні ў бразільскім Рыа-дэ-Жанейра. Паводле мясцовых уладаў на вуліцах горада новы 2025 год сустракалі каля 2,5 мільёнаў чалавек. Для іх разгарнулі 13 канцэртных пляцовак. Найбуйнейшае шоу прайшло на славутым пляжы Капакабана. У Бразіліі цяпер самы летні сезон. Там сабраліся больш як мільён жыхароў гораду і турыстаў. Я патэлефанавала свайму брату, і ён глядзеў гэта з тэлевізара. Але ніякага параўнання. Тут іншае хваляванне, іншая энергія. Яно сапраўды таго вартае. Тым часам на востраве Пуэрта-Рыка ў Карыбскім моры за некалькі гадзінаў да Новага года знікла святло. Праз аварыю на трансфарматарнай падстанцыі каля 90% абанентаў засталіся без электрычнасці. З таго, што я чуў, спатрэбіцца пэўны час, каб аднавіць усю электраэнергію. Таму мы збіраемся падрыхтавацца, каб нас не заспелі знянацку цягам 2-3 дзён. А вось нью-йоркскі Таймс-сквер не цярпеў ад нястачы энергіі. Там зладзілі навагодняе шоу з канцэртам, адваротным адлікам і апусканнем хрустальнага шара. Шоу з шарам штогод збірае дзясяткі тысяч жыхароў і гасцей Нью-Йорку. Традыцыйна яно ладзіцца з 1907 года. Антон Бяздольны, Белсат. І гэта ўся інфармацыя, якую гэты святочны дзень падрыхтавала наша рэдакцыя. У студыі для вас працавала Анастасія Русецкая. Віншую спадарства з Новым годам і зычу, каб у гэты складаны час вы знаходзілі ў сабе моц і рашучасць ісці наперад, а вашыя родныя былі для вас падтрыманнем. Добрых выходных і да сустрэчы заўтра.